Прывітанне, сябры, мяне зовут Софія, і вы глядзіце разумную раніцу. Сакавік, першы месяц весны, некалі пачатак календарнага года. Зараз трэці месяц. Час, калі абуджаецца прырода і распачынаюцца актыўныя сельскагаспадарчыя работы. Беларусы называлі яго марац альбо марац, што сугучна з рымскім марсам. І, канешне, сакавік-бярозавік. Назва сакавік ад соку і усталявалася ў нашых календарах. Паслухаць, што пра першы вясновы месяц кажа народная мудрасць. Сакавік часам снега сее, а часа сонца грэе. Сакавік дрэвам сок пускае. Няма ў сакавіку вады, няма ў красавіку травы. Магчыма, вы ведаеце і іншыя народныя назіранні за сакавічнай прыродай. Калі вы аматар традыцыйнай культуры, напэўна, вы чулі пра свята Саракі. Адзначаецца 22 сакавіка. У хрысціянстве у памяць пра 40 севастыйскіх пакутнікаў. Гэтыя мужныя жаўнеры адмовіліся выканаць загад начальніка прынесці ахвяру паганскім багам і засталіся вернымі Хрысту да самага канца. У народнай традыцыі гэты дзень звязаны з сустрэчай вясны, чаканнем цяпла і прылёта 40 вырайных птушак. На Саракі прынята пячы спецыяльныя булачкі. У розных мясцовасцях яны маюць свае назвы, напрыклад, жаваронкі. У некаторых вёсках гатавалі 40 варэннікаў, галушак ці піражкоў. А вось у Драгічынскім раёне гаспадыні выпякаюць галёпы у выглядзе птушыных лапак. З такімі галёпамі дзеці ідуць заклікаць бусліка, сімвал надыходзячага цяпла. І буслік абавязкова прылятае. Таксама лічылася, што сарока пачынае віць гняздо менавіта ў гэты дзень, прыносячы 40 прыткоў. Ёсць і народная прыкмета. Калі на Саракі цёпла, наступныя 40 дзён будуць цёплымі. Калі холадна, чакайце 40 маразоў. Таксама людзі казалі, што на Саракі дзень з ноччу мераюцца. Нагадаем, што ў гэтыя дні сапраўды адбываецца астранамічная з'ява, якая распачынае астранамічную вясну ў паўночным паўшар'і. Сонца перасякае экватар. Працягласць дня і ночы становяцца прыкладна роўнымі. Сёлета гэта адбылося 20 сакавіка у 17:46 па мінскім часе. Спадзяемся, што ў вашых сэрцах вясна ўжо наступіла дакладна. Разумная раніца жадае вам цудоўнага настрою. Добрага дня, сябры! Да сустрэчы!